Гомельская вобласць. Гомельская вобласць па тэрыторыі буйнейшая ў Беларусі. Звесткі пра Гомель вядомы з 1142 года. Гомель вельмі прыгожы горад. Ён літаральна патанае ў зеляніне паркаў і сквераў. Гонар Гомеля – палацава-паркавы ансамбль. Палац румянцавых паскевічаў пабудаваны ў 18 стагоддзі, атулены старадаўнім паркам, у якім расце 100 розных парод дрэў. Сярод іх пірамідальныя дубы, гінка, коркавае дрэва. Гомельшчына багатая на карысныя выкапні. Тут адкрыты радовішчы торфу, залежы каменнага вугалю, гаручых сланцаў і нават нафты. Каштоўная гаручая вада здабываецца ў рэчыцы. А ў Мазыры знаходзіцца нафтаперапрацоўчы завод, дзе робяць бензін, дызельнае паліва, мазуту. А яшчэ ў Мазыры вырабляюць соль. Багатая на йод і фтор, яна прызнана адной з лепшых у свеце. Горад Тураў – радзіма Кірылы Тураўскага. Праславіўся ён як вучоны-кніжнік і чалавек высокай маральнай чысціні. Ён чытаў пропаведзі. Каб паслухаць іх, людзі прыходзілі з усіх славянскіх земляў. За красамоўства Кірылу Тураўскага празвалі Златавустам. Унікальны палескі горад Ветка. Ён заснаваны ў 1685 годзе. Калісьці ў Ветцы была школа іканапісу і разьбярства. У Веткаўскім музеі прадстаўлены шматлікія экспанаты: вышыўка бісерам, залатая вышыўка, залатыя вырабы кавалёў, аклады на іконы. На тэрыторыі Гомельшчыны знаходзіцца нацыянальны парк Прыпяцкі, дзе захаваліся унікальныя спрадвечныя ландшафты беларускага Палесся.